У кнізе літаратурнай крытыкі і ўспамінаў «Спавядальнае слова» Дзмітрый Бугаёў напісаў: «У духоўным жыцці кожнай нацыі асабліва вялікая роля належыць сумленнай літаратуры. Убачыць і адчуць сумленнае, праўдзівае, духоўнае, даць максімальна шчырую і аб'ектыўную ацэнку літаратурнаму твору, творчай асобе – асноўныя крытэрыі, якімі вызначаюцца даследаванні прафесара Беларускага дзяржаўнага універсітэта Дзмітрыя Яковлевіча Бугаёва. Кожная яго кніга – своеасаблівы экскурс, які часта адкрывае знаёмыя творы па-новаму, уражвае глыбінёй меркаванняў, пільнасцю мастацкага зроку аўтара, лагічнай абгрунтаванасцю высноў. Дзмітрый Бугаёў – выдатны педагог, чые меркаванні і парады з удзячнасцю бяруцца на ўзбраенне студэнтамі-філолагамі, будучымі настаўнікамі. Гэта відаць з курсавых і дыпломных работ, з дысертацыйных даследаванняў. Яго пранікліва-аналітычны позірк заўсёды па-майстэрску арыгінальны і цікавы, а заўвагі адэкватныя, віртуозна дасканалыя. Навуковыя даследаванні Дзмітрыя Бугаёва – гэта ўжо неадлучная, арганічная частка беларускага літаратуразнаўства, класічныя ўзоры айчыннага крытычнага жанру. Яны вызначаюцца справядлівымі, незалежнымі ад сацыяльных абставін меркаваннямі, мудрай дальнабачнасцю. Новая кніга, выдадзеная напярэдадні 75-гадовага юбілея Дзмітрыя Бугаёва, мае назву «Служэнне Беларусі». Гэтую назву можна цалкам аб'ектыўна суаднесці з усім жыццёвым і творчым шляхам, пройдзеным прафесарам Бугаёвым, на працягу якога ён назапашваў каштоўныя назіранні, вопыт, духоўны плён з той актыўнай грамадзянскай пазіцыяй, якую займае ён сёння. Нарадзіўся Дзмітрый Яковлевіч Бугаёў 12 студзеня 1929 года у вёсцы Сычык Крычаўскага раёна Магілёўскай вобласці у сялянскай сям'і. Наўрад ці ўяўлялі сабе бацькі, які жыццёвы шлях чакае сына, колькі зробіць ён для Беларусі, для людзей, для айчыннай літаратуразнаўчай навукі. Не ведалі таксама і таго, што самыя славутыя пісьменнікі назавуць яго адным з лепшых літаратурных крытыкаў. Гэта ўсё было яшчэ наперадзе. А пачыналася ўсё са звычайнай сялянскай хаты. З маці Агаф'і Антонаўны, з бацькі Якава Акімавіча, якога вельмі рана забраў сталінскі гулаг. Знаўца беларускай літаратурнай класікі, карыстаючыся нават гэтымі анкетнымі данымі, лёгка ўявіць асяроддзе, у якім выхоўваўся будучы настаўнік здольнай моладзі, перашкоды і цяжкасці, з якімі сутыкалася тагачасная таленавітая моладзь. Прага быць патрэбным свайму народу, здзейсніць мару вясковага люду аб высокай асвеце, самарэалізацыі стымулявала гэты парыў і пошук. Пасля заканчэння няпоўнай сярэдняй школы юнак паступае ў Магілёўскае педвучылішча. Затым вучыцца на факультэце мовы і літаратуры Магілёўскага педінстытута. Ужо ў студэнцкія гады выразна выявілася схільнасць да навукова-даследчай працы. Бачачы рухавую постаць Дзмітрыя Яковлевіча, яго няўрымслівыя рухі, шпаркую хаду, імгненную рэакцыю на ўсё добрае і нядобрае, прыгожае і брыдкае, што заўважае яго востры позірк навокал, думаеш пра вобраз вечнага юнака, створаны Якубам Коласам у вершы «Наперад». Гэты верш прысвечаны такім, як Дзмітрый Бугаёў, апантаным шукальнікам ісціны, вандроўным пілігрымам. Ён – бліскучы лектар і прапагандыст роднага слова, пра якога ў славутым сказе пра Лысую гару вобразна і з несумненнай сімпатыяй сказана: «Змітрок крыўком пайшоў наперад, адкашляў хрыпку на хаду і з развароту, без паперак, абрынуў шквал на грамаду». Байцоўскі характар і грамадзянскі тэмперамент штурхалі ў бок эпіцэнтра літаратурна-творчага жыцця, дзе вырашаўся лёс гуманістычных працэсаў у краіне,
і адбывалася маштабнае адкрыццё рэчаіснасці. У выніку Дзмітрый Бугаёў стаў навуковым супрацоўнікам Інстытута літаратуры Акадэміі навук Беларусі, дзе лёс яго звёў з Алесем Адамовічам, Віктарам Каваленкам, Міколам Грынчыкам, Васілём Жураўлёвым, Міхасём Ярошам і іншымі знакамітымі навукоўцамі. Маё пакаленне расло ў засені магутнай кагорты шасцідзесятнікаў, крытыкаў, навукоўцаў, выкладчыкаў. Постаць Дзмітрыя Яковлевіча заўважалася адразу. Па-першае, ён вельмі мабільны, рухавы чалавек. Рэакцыя яго заўсёды нечаканая. А самае галоўнае, што ён рэагуе і на жарт, і на цікавую думку, на досціп. Бо ён і сам вельмі дасціпны, мудры чалавек, і гэта ўсё зразумела. Але мяне асабіста вельмі заўсёды цікавіла яго рэакцыя на добрае і злое, што адбывалася навокал. Тое, што не ўкладвалася ў агульнае уяўленне пра сённяшні свет, пра чалавека. Дзмітрый Яковлевич з тых, хто не адмоўчваўся, не хаваўся за спіны іншых. Ён заўсёды выказваўся адкрыта, шчыра, дасціпна, ярка, мудра. Гэта выдатная якасць Дзмітрыя Яковлевича. Наогул у яго асобе вельмі багата такіх рысаў, якія мне даспадобы. Напрыклад, калі казаць пра яго як пра навукоўца, то мне вельмі падабаецца яго любоў да дакладнасці ва ўсім. Ён імкнецца абапірацца на факты, не выдумляць, не фантазіраваць, а менавіта пасядзець над архівамі, над рукапісамі, над тэкстам твораў і тады ўжо рабіць свае высновы. Піша ён вельмі хутка, таму што ў яго ўсё спее ў свядомасці, абдумана загадзя. Ён адгукаецца на многія рэчы раней, чым, скажам, літаратурная моладзь, якая ўжо па свайму ўзросту і па сваёй пазіцыі ў гэтым літаратурным свеце павінна рэагаваць вельмі шпарка. А Дзмітрый Яковлевич, ён не прапусціў ніводнай яркай з'явы ў нашай літаратуры. Напрыклад, творы Васіля Владимировича Быкова, ён, здаецца, ніводна з іх не прапусціў, каб не выказацца, не даць сваю ацэнку, не выказаць сваё захапленне, зрабіць нейкія высновы, паставіць у агульны літаратурны кантэкст. Гэтыя якасці яго як навукоўца мне вельмі блізкія. Блізкае мне і тое, што ён сочыць за ўсім, што адбываецца не толькі ў нашай класічнай літаратуры, што адкрываецца нанова, але і што сёння адбываецца. Літаратурная моладзь яго заўсёды захапляе сваёй энергіяй, навізною. Уражанне такое, што ён не толькі сам такі чалавек, поўны энергіі, але і ад яго яна зыходзіць, і да яго ідзе, бо моладзь, яна, конечно ж, глядзіць наперад, у перспектыву, і таму зарадка такая узаемная адбываецца. Я мог бы казаць пра яго і як асобу, якая сама па сабе цікавая. Напрыклад, даводзілася аднойчы ехаць больш за 2 гадзіны на радзіму Алеся Адамовіча. Побач мы сядзелі і прагаварылі ўсю дарогу. Больш ён расказваў, а я слухаў пра прышчэпкі ўсякія, пра сад, пра яблыні і грушы. Гэта яго хобі, яго захапленне. Усё жывое у жыцці, у літаратуры, у людзях яго заўсёды цікавіла, захапляла. Я рад, што з ім маю справу, што мы працуем разам, робім адно і тое ж.
ён для мяне асабіста з'яўляецца узорам жыццёвых паводзін, вельмі прынцыповых, вельмі гуманных. І гумар яго таксама мяне заўсёды прываблівае. Дай Бог яму здароўя, доўгіх гадоў жыцця, творчасці, плённай, аптымізму. Кандыдацкая дысертацыя Дмітрія Яковлевіча была прысвечана прозе Міхася Лынькова. Пасля выйшла кніга «Шчодрае сэрца пісьменніка», заснаваная на матэрыяле дысертацыйнага даследавання. Першая яго кніга атрымала каля дзесятка зычлівых водгукаў у рэспубліканскім друку. Выступаць у друку Дмітрый Бугаёў пачаў з 1957 года. Слова гэтага майстра пяра адразу стала адметным, надзённым і ўжо ніколі не страчвала актуальнасці. Літаратурныя праблемы і пытанні, якія траплялі пад увагу крытыка, не толькі пільна ім разглядаліся і годна вырашаліся, але часта вызначалі арыенціры далейшага руху, спрыялі выпрацоўцы новых метадалагічных падыходаў да асэнсавання літаратурных з'яў. У сваіх кнігах Дмітрый Бугаёў выяўляе грамадскія і эстэтычныя ідэалы, уласцівыя такой унікальнай у нашай гісторыі з'яве, як пакаленне шасцідзесятнікаў, што мэтанакіравана сцвярджала прыярытэт агульначалавечых і нацыянальных каштоўнасцей у духоўным руху грамадства. Ужо самі назвы кніг адметныя і вельмі характэрныя для асобы Дмітрія Яковлевіча. «Шчодрае сэрца пісьменніка», «Шматграннасць», «Вернасць прызванню», «Талент і праца», «Чалавечнасць», «Арганічнасць таленту». Мабыць, характарызуючы творчасць літаратурных мастакоў, падтрымліваючы і стымулюючы іх справядлівым словам, крытык не задумваўся аб тым, што ў вялікай ступені характарызуе самога сябе. А час паказаў, што шчодрае сэрца і талент, шматграннасць і чалавечнасць, працавітасць і вернасць прызванню уласцівыя ў поўнай ступені яму самому. Літаратурна-крытычныя нарысы, літаратурныя партрэты, палемічныя артыкулы, рэцэнзіі, падручнікі і дапаможнікі для ВНУ, падручнікі для 9 і 11 класаў сярэдняй школы ў сааўтарстве, што выйшлі з-пад пяра Дмітрыя Бугаёва, заўсёды на ўвазе чытача. І не толькі чытача-прафесіянала. Аўтарскі стыль, па-мастацку арыгінальны і зразумелы, як кажуць, чытэльны, успрымаецца лёгка, даходліва і цікава. Таму кнігі папулярныя і сярод вучняў, і сярод студэнтаў, і сярод настаўнікаў. Паэзія Максіма Танка, Уладзімір Дубоўка, Максім Гарэцкі, Васіль Быкаў. Кнігі, якія даўно сталі настольнымі не толькі ў прафесійных філолагаў, але папулярнымі і ў звычайнага чытача, таго, хто цікавіцца гісторыяй Беларусі, постацямі, што пакінулі след у гэтай гісторыі. Няўрымслівым, бескампрамісным у ацэнках літаратурных і грамадскіх з'яў назваў Дмітрія Яковлевіча пісьменнік Іван Чыгрынаў. Яны, землякі, неаднаразова сустракаліся і ў родных прыдняпроўскіх лясах, і в аўдыторыях Магілёўскага педагагічнага інстытута, які сёння набыў статус універсітэта. З удзячнасцю сустракаюць напісаныя Дмітрыем Бугаёвым Янка Брыль, Вольга Іпатава, Рыгор Барадулін і іншыя беларускія пісьменнікі. Асаблівае месца у навуковай дзейнасці Дмітрыя Бугаёва займаюць кнігі пра Васіля Быкава. Заўсёдная гарачая падтрымка крытыка выклікала ў пісьменніка шчырую удзячнасць, пра якую ён сказаў і ў сваёй апошняй кнізе «Доўгая дарога дадому». У апошнія дні свайго жыцця з вялікай удзячнасцю згадваў Дмітрія Яковлевіча Іван Меліш. За апошнія дні парадавала па-сапраўднаму адно – артыкулы, цэлых 3, вялікая работа пра маю творчасць Дмітрыя Бугаёва. Даўно не чытаў пра творчасць такога добрага і, галоўнае, талковага слова.
Здаецца, я недарэмна жыў і пакутаваў у літаратуры. Гэтыя словы з'яўляюцца найвышэйшай ацэнкай творчай дзейнасці прафесара Бугаёва, чалавека прынцыповых перакананняў, якія ён адстойвае бескампрамісна, кіруючыся толькі сумленнем і праўдай. У кнігах Дзмітрыя Якаўлевіча навуковы падыход спалучаецца з папулярнай манерай выкладання, разлічанай не толькі на прафесіяналаў, але і на ўсіх, хто цікавіцца творчасцю забароненых і забытых, у тым ліку і жывых класікаў. На той час гэта былі кнігі-адкрыцці, якія ўбіралі ў сябе вынікі архіўных пошукаў. Такой, напрыклад, была кніга «Максім Гарэцкі», што з'явілася адразу пасля рэабілітацыі рэпрэсіраванага пісьменніка. Другое выданне гэтай кнігі выйшла ў 2002 годзе. Дзмітрый Якаўлевіч заўсёды жаданы госць на традыцыйных гарэцкіх чытаннях разам з выдатнымі дзеячамі беларускай культуры Радзімам Гаўрылавічам Гарэцкім, Нілам Гілевічам, Сергеем Законнікавым, Алесем Пісьмянковым і іншымі. Дзмітрый Бугаёў – член міжнароднай арганізацыі літаратараў беларускага пэн-цэнтра. Пра шырыню яго творчых інтарэсаў сведчаць і публікацыі апошняга часу. Кнігі «Спавядальнае слова» 2001 года, «Служэнне Беларусі» 2003 года. Дзмітрый Якаўлевіч – жаданы госць і ў сённяшняй студэнцкай аўдыторыі. Што урэшце вяло, вядзе і несумненна будзе весці талент Дзмітрыя Бугаёва, што будзе прадвызначаць яго працу, працаздольнасць, працавітасць, конечно ж, служэнне Беларусі. Вот цяпер я хацеў бы пасля гэтага даць слова прафесару, лаўрэату дзяржаўнай прэміі імя Якуба Коласа, выдатнаму крытыку, вядучаму, галоўнаму крытыку літаратурнаму Беларусі, цудоўнаму чалавеку. Вы самі ўбачыце з яго выступлення. Аратару выдатнаму, красамоўцу і многае іншае Дзмітрыю Якаўлевічу Бугаёву. Калі ласка, Дзмітрый. Дорогой Вячеслав Петрович, ты так меня расхвалил, что коли на вот 10-я частка это правда, то есть я оправдаю 10-ю частку, это, то и то уже будет нормально, и то жить можно и далее. А теперь я вот что хотел сказать. Дорогие сябры, дорогие наши коллеги, у моем житті сустракаліся самые лепшие люди, люди мужные, люди правдивые, люди сапраўдныя, и письменники, и не только письменники. Вот самая опошняя у меня книжка, это называется «Служение Беларуси». Вячеслав Петрович говорил, что тут и до меня это можно прикласти. Дякую, Вячеслав Петрович. Я думаю, что все мы так ці иначе імкнемся служить Беларуси. Вот сярод гэтых пытанняў ёсць и такое пытанне, что объединовывая наших письменников вот тут и письменников диаспоры. Я скажу, не вагаючыся, объединовывая любовь до Беларуси. У нас были самые нападки там на Арсеньева, говорили, такая-сякая, гэткая. А там, дарэчы, перапіску вёў і тады, калі это лічылася вельмі небяспечным. Читаешь Лариса Гениуш. Ну, Арсению возьмем. Яна сама русская по национальности, але засвоила белорусскую культуру и стала по духу белорусской. И в ей вот эта любовь, яна абсолютно супадае з нашей любовью. То есть в гэтым сэнсе аб'ядноўвае усіх сыноў Беларусі, дзе б яны не былі, якіх бы поглядаў не прытрымлівалася, вот это любовь до Беларусі, служение Беларусі. И мы все имкнулись это робить. Так вот, это мое служение Беларуси, оно начинается артикулом, який называется, ну тут Вячеслав Петрович говорил, але я еще так само трошки скажу. Тут у меня ідзе Быков, Колос, Вацлав Ластовский, до речі, один з видатних письменников, яких большевики замордовали, знищили, Владимир Дубовка.
О, з Дубовком я Дубовку добре ведав, і веселий був дід, значить, і з ним можна було і чарку взяти, і так він розказував, вельми цікаво. А борода яка шиковна була, а очі молоді, сині такі, а походка яка була. Могутный человек, а загинул выпадково, пошел там где-то с горки напрямую и послизнувся в Москве. И поломал шейку бедра, и потом, значит, сердце не вытримало в час операции. Ну вот Дубовка. Михайло Зарецкий, так само выдатный письменник, которого большевики расстреляли. А я йому вдячний, це про Кондрата Крапиву, так само можна було много чого доброго сказати. Ну, Михайло Слоньков, серце його, справді, було щодре, це так він називається, воно так і було. Він був добрейший чоловік. Некілька згадок про Івана Мележа. Мележ для нас був один з кумирів, безумовних кумирів, після Полеської хроніки. Як з'явилася Полеська хроніка, тоді ми стали його найпершими прихильниками. І сам він добре відносився до людей, і мені вельми много допомагав. І там, коли які посади в Союзі письменників мав, посады не платят, не те, что где гроши платят, а просто громадские. Ну, все ровно же посады, там я был в старшине секции критики, скажем, в Москве был совет по критице, Мележ мне там пробил место. Одним словом, всякие такие завсёды прихильно ставятся. Я тут про его пишу. Про человечность Пимена Панченки, и это правда. Я ще раз про Миколу Лобана вельми добре ведав. Про Олеся Адамовича, тут у мене подробязно написано, но про Олеся Адамовича можно написать еще 100 разів больше. Романтичный рыцарь человечности. Это вот у меня артикул про Короткевича называется так. А Короткевич справді був такий романтичний рыцарь человечности. Доброня и спогадливость были его сутностью. Это Алексей Пыщин, выдатный поэт, жил в Могилеве, а поэт был самый першоклассный. Ну, один из самых выдатных, безумовно. Что тут еще назвать? И он жил сумленно без оглядки. Это Ригор Семашкевич. И он был еще студентом, а их лекции читал. И, значит, мы уже тогда с ним познакомились. И он, правда, чарку любил, и я не отмовлялся. В молодости я в этом сенсе был достаточно моцный, и, як той казав, отмовляться не отмовлялся николи. Ну, Ригор Семашкевич был, конечно, такой человек. И он начальство его вельми не любил, а он был такой незалежный, мог лекции пропускать. Я читал на их курсе лекции, а пришлось с ним познакомиться впервые в книжном магазине. Ну, он как раз книжник великий был. И он немного написал, але справдной прозы, в тем лику его есть повесть «Сатиричная батька в Коловроте». Там он написал про некоторых наших выкладчиков. Боже мой! Ну, он не называет их там конкретно, але прототипами взял. Боже мой, яких я на собак на його вешали. А він був хороший хлопець. На жаль, так ніяк випадково загинув. Може самогубство, а може просто неосторожний ніякий крок. Одним словом, його життя трагічно оборвалося. Але вельми ж він хороший хлопець був. Без усякого вот такого випендрювання, вибачайте за такое слово, без подлизывания. Справдний хлопець був. Поэтому мені так і написано. Він жив сумленно, без оглядки. Еще один артикул «Летутенница на сквозняках эпохи». Это Женя Янищец, поэтесса, ровный которых сярод жанчин, который сярод жанчин немає, думаю. Я думаю, что во всей белорусской литературе за всю историю існування нема другого лирика, який б так тонко виявив жаночую душу. «Позови меня, позови, 100 дорог ляжить за плечима». Починається все з любви, і інакше життя немагчимо. Хіба не видатно это написано? Михайло Славченко, который любил читать верши студентам перед лекцией, и читал он их добро, и сам он так гляделся артистично. По-моему, он верши читал левшим лекций. Ну, так, значит, ну, это жалко, конечно. Так вот, он одразу выучил хорошие верши, и эти верши я ниже выучил, я одразу на лекциях давал студентам, это завсёды с поспехом шло. Я ниже по перших вершах одразу зауважу, а ще до книг ще, яка на поетеса, і писав про її з любої нагоди, абсолютно всі її книжки, которые выходили при ее житті, я рецензовал. А это вот уже артикул «Летутенница на сквозняках эпохи». Это как бы заключный артикул подведения всего того, что я ведал про Янищец. И я вам хочу сказать, что, ну, конечно, я старался, как бы прогучала что-то, якая на справді була видатная поэтесса. Коли хоть трошки мне удалось это зробить, то я думаю, чуть можно, что на справді видатная поэтесса. Ну, это и по ее вершах. Теперь еще у меня артикул про Геннадия Буравкина. Называется «Матчино слово допомагало мне». Геннадий Буравкин – это хороший поэт и человек вельми мужный.
І, до речі, дзе не працаваў, усюды добра працаваў. Ён быў некалі, значыць, старшыня камітэта па радыё і тэлебачанню, здаецца. Ён там беларускую мову уводзіў. Ён быў корэспандэнтам «Праўды», значыць, па Беларусі ад Москвы. Нашых беларускіх пісьменнікаў ратаваў, за Быкова заступаўся і так далей. Адным словом, мужна працаваў. Потым ён быў у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, прадстаўляў Беларусь. Ён і там паказаў сябе сапраўдным міністрам, то есть прадстаўніком Беларусі. Это посада министерская, значит, по значности. А теперь он працуе как публицист, пишет востро, смело, и верши добрые друкует. И, знаете, мне кажется, это один из самых наших выдатных поэтов. Я старался и про это написать. Ну, а тут еще один артикул, ничего лишнего, это уже опошнее. Это Олесь Жук. Вельми хороший прозаик. Знаете, что у него хорошее? У нас вот вельми часто бывает, что як человек натрапил на некую такую жилу плодоносную, то и гонить один роман за другими, без конца, это протяги. И бывает, что спыниться не могут. А Жук, не, Жук заўсёды своечасова ставить кропку. Абсолютно докладно, коротко, вот мне это заголовок, ничего лишнего. Таким чином, бачите, это книга про письменников, якія сапраўды вартыя. Знаете, что яшчэ ў мяне было адным з самых галоўных прынцыпаў? Не писать про тех письменников, яких ты не поважаешь. И я не писал это. По крайней мере, когда я письменника не любил, может, и не прав, конечно. Это же, знаете, какая справа. Это мне так сдается, а может, он и варты. Вот мы, скажем, Бровку недолюбливали, имкнулись его спихнуть с посадок, он был старшиней Союза письменников. Он был вельми долго, так уже надокучилось им. Значит, на одной посаде вельми долго сидеть, это небеспечно. Ну и что? Домогліся мы, што ён пайшоў з этой пасады. Он пошел куды? Пошел и створил белорусскую советскую энциклопедию. Она теперь называется «Белорусская энциклопедия» выдавецтва. Имя Петруся Броўкі. То есть показал, что он организатор выдатный. Организатора лепшего, чем Броўкі, не было. Вот я прямо вам скажу. Тут мы тогда и убачили, что, может быть, и даремно так завзято супротив его воевали. На змену Броўку пришли демократичные письменники. В тым лику Танк, значит, Брыль, Пимен Панченко, Иван Мелеш. Ну, люди, конечно, они не были так, что вот любой поворот одразу витали, кричали «Ура!». В этом сенсе они были, конечно, больше демократичные. Но, как сказать, что на кіраўніцтве Союза письменников больше зрабили, то я бы не сказал. При всей повазе до Танка, до Панченки, до Брыля, той был таки пробивный, что ніхто з ім не мог параўнацца. Вот такая справа. Машэраў яго асабісты сябра быў. Ну, это все так. Нам не так важно было, чему, але як организатор все-таки, Вячеслав Петрович, что кто не казал, як организатор, лепшей Броўкі не было, чем организатора. Кто у нас первую ленинскую премию отрымал? Броўка. Я тоже не знаю, что он был самый лепший поэт. А первую отрымал. И, до речи, на ленинскую премию его выбраны добрые верши. Там называется сборник «Одни идут». И нормальные верши выбраны. Вот такая справа. Пахнет собор. Что это, не поэзия? Ладно. Напевно, треба закруглиться, бо без конца буде. Значить, вот эта книжка для меня апошняя, и она на сённяшні дзень апошняя, з выдадзеных. Бо я яшчэ падрыхтаваў книгу про Быкова новую, не скажу, где она будет выходить, пакуль не выйдзе. И яшчэ падрыхтаваў перевыданне книги Крапивы, рыхтую теперь. Так что, в принципе, яшчэ собираюсь, калі будет час, мне отпущены паном Богом, то, естественно, нечто будет и при житті выходить. Одним словом, вот такая справа. Но мне шанцевало заўсёды на то, что я имел поддержку добрых людей, в тым лику самых выдатных письменников. Одним из таких письменников был Василь Быков. Василь Быков. Чему я с него почал? Потому что Василь Быков еще недавно зусім пошел от нас. Теперь я пишу вспомины про его. Там пропоновали мне написать, будут выдаваться книжки вспоминов, по книжке вспоминов и у нас, и в Москве. Значит, мне пропоновали и там написать. Так я вот теперь пишу. И я пригадал, что у некоторых, что мне особенно пошанцевало, что я рано познакомился с Быковым. Как только вышла его первая книжка, значит, это был сборник «Журавлиный крик», там уже была повесть «Журавлиный крик», это уже сапраўдный Быков, выдатный письменник. Я написал рецензию, там мне пропоновали в молодости, и тогда особисто с ним познакомился. Ездил в Гродно, там читать лекции пограничникам, до его заходил.
И он настолько меня очаровал, можно сказать. Я зразумею, какая-то глыба, який-то могутный человек, окромя того, что письменник уже по журавлиному крику по оповести видать было, який-то могутный письменник. И у нас так стались отношены, что, ну, можно сказать, сябровские отношены. И он называл меня сябрами, мы, сапраўды, в разных ситуациях были, когда он переехал в Минск, тут и у его часто сустракались, он был вельми гостинный человек, заўсёды частаваў, а тады, вот, як он жил в Минску, это был период, когда его старалися, влада старалася прилащити трохи, значить, нагороди йому давали, Ленінську премію, видавали тоді його якраз багато, і в нас видавали немало. І тоді він жив відносно добре. Саме такий ліпший час був в сенсі забезпеченості, бо ще в Гродно тоді він бідновато жив, з усім його було двоє хлопців малих, значить, ну і там фасада невелика була, невеликі його там були, тоді розкошів не було. А потім мусив за границю з'їхати, там же так само, конечно, и одорванность от родимой, и одним словом, снова розкошів не було. А вот этот час якраз відносно було свободно в його сенсі матеріальним. І він завжди частував, там все, що завгодно було. І ми тоді часто вспоминали, що от тоді в Гродно були молодейшие, і все могли, а не было того. А теперь уже все есть, это Василий Быков так говорит, а уже мало что можем. На жаль так. Так я хочу вот что сказать, что был в моем житті випадок, коли можно сказать, что Василий Быков меня литерально вырятовал. Так вот, когда я попал туда в Боровляны, конечно, моя жонка, ее зовут Нина Дмитриевна Корень, она працевала в Институте мовознавства, и там я приймала в делу складання словників грозних, я нас устрахалася много разів з Кондратом Крапивою. Одним словом, я и мовознавцы добре ведают. Так вот, я тоді позвонила Быкову и сказала, что я туди трапил, и попросила, чтобы он, значит, позвонил туди в Боровляны. А знаете, какая там ситуация была? Быков имел такой авторитет, что вот, скажем, его имя выступало как пароль. Когда, допустим, сустрелись два человека, и там называли, высветлилось, что я не ведаю Быкова, то они уже как бы сябры. А там у меня, значит, загадчик отделения, где я лежал, был как раз великий прихильник Быкова. Ну, когда он доведался, что я союза письменников, он первый, а Василия Владимировича ведаете? Вот я уже ведаю. Я кажу, горелки, симперапив, там и все остальное, это мой сябра. Я вот теперь эту книжку, у меня есть книжка про Крапиву, а там же Крапива воевал против религии, религийные речи писал такие вострые, хлесткие, Библию и так далее. Я все это нахваливал, потому что мы лечили тогда, что официально лечилось, что религия – это темрошальство, это, так сказать, поповство, одним словом, самое великое зло. На самой справе религия – это духовность, это сфера духовности, и надо помогать жить человеку. Ну, так вот, значит, я хотел сказать, что як я вчився в педучилище, а я кончав Могилевське педучилище. Мы тогда жили, значит, в интернате, там отопление было слабое, до речи, жили в подвале, где там казали, что немцы допытывали этих самых вязнів. Ну, подвал был такой могутный, мощный, и те вязни нам не снились. Спали мы там нормально. Ну, холодновато было. Поэтому мы сделали там печку такую, значит, цеглы там набравши на этих руинах, и топили ее. Выставили там трубу, куда-то вывивши мусить. Одним словом, сделали эту печь. И тогда, значит, мы вот что глядели. Давали трохи дров там нам и официально, но те дрова казенные сырые, як завсёды казенные что-то не так. Их маловато было. Правда, мы старались трошки и добавить. Значит, там было такое узкое окенце, и можно было в то окенце пролезть. Я был самый малый, то мне туди, мне выходило лазить туди. И лазил я таким чином, грех тут был, значит. Трохи таким чином до казенных дров добавляли еще казенных, но маловато все равно. А потом мы, значит, глядели, что в неком месте лежит такое сухое бервенье, не тяжкое, потому что оно не толстое, и, значит, сухое. А сухое бервяно, оно довольно легкое. Значит, и там двоих на плечу, один там, идешь, и хоть бы хны, як с гарматным стволом. Вот оглядели мы этот домик, и сягаем, и, значит, и палим рубки там, значит, а там же мы и варили и страву некую в этой печце, якую сами сделали. И вот кайфуем, значит, ну, Господь Бог нас покарал. Чему покарал? Тому что это был дом попов.
А значит, мы что зрабілі? Вот так коту напалили, а потом на плиту ставили же и обуток свой сушить. Ну так, значит, так напалили, что обуток этот там загорелся. А у меня были валенки. Валенки были, а валенки, знаете, они подгорают довольно хутко. Одним словом подгорели. А мне мать неяк выстроилась этой валенки, там ее трохи волны было, и она, значит, на этой валенке выстроилась. А уже других нема. Так у меня подгорели эти низы, подошвы сгорели, значит. Ну, тогда я что мусил сделать? Я взял старые подошвы, с других уже стоптанных валенок, пришил новые подошвы, там як там отбывалось. Ну, все добро было. Але где не появлюсь, одразу видно, что Бугаёв был. Чему? Горелым пахнет. Так что давайте подякуем Дмитру Яковлевичу. Дякую вам. Ёсць чым ганарыцца сям'і. Жонцы літаратуразнаўцы, моваведу Ніне Дзмітрыеўне, якая шмат гадоў працавала ў Інстытуце мовазнаўства Беларускай акадэміі навук. Заўсёды добрым словам згадваюць Дмітрия Яковлевича і яго вучні. Я не памылюсь, калі скажу, што для Дмітрия Яковлевича Бугаёва крытыка – гэта і прызванне, і высокае служэнне. Чалавек, які ўсяго сябе прысвяціў крытыцы, справе свайго жыцця. Я таксама яго вучаніца, якая выйшла з-пад яго крыла, якая вучылася на яго працах, вельмі мудрых, удумлівых. І яшчэ хочацца сказаць, такіх працах, якія заўсёды былі не безаблічныя, а перадавалі асабовасць гэтага чалавека. Ён сапраўды крытык з вялікай літары. Чаму крытык з вялікай літары? Таму што крытыка яго была вельмі напружаная, эпахальная, которая пераказала бадбады ўсе моманты вострыя нашай эпохі, той эпохі, якую ён прадстаўляе як крытык і пісьменнік. Дзіўна, але вот не знаходзіцца сапраўды тая першая фраза, якую бы можна было пахарактарызаваць, што такое і хто такі Дмітрий Яковлевич Бугаёв. Не толькі для мяне, але для многіх, каго ён вучыў, з кім ён працаваў, з кім ён працуе, з кім ён ідзе поруч па жыцці, бо гэта універсальны чалавек. І мне здаецца, што вот калі лічыць, што кнігі, што сам чалавек складваецца з тых кніг, якія ён напісаў, а кнігі складваюцца з яго духоўнага жыццёвага вопыту, то своеасаблівая квінтэсенцыя, кніга, якая мае назву «Служэнне Беларусі», гэта цэласны эпіграф да ўсёй дзейнасці, да ўсяго жыцця, да ўсёй творчасці, да ўсіх актаў грамадзянскіх, жыццёвых, чалавечых, адносіцца поўнасцю, як падкрэслю, як эпіграф да самога Дмітрия Яковлевича. Ну, а мне асабіста, аднаму з тых, хто быў выхаваны, я выйшаў з семінара Дмітрия Яковлевича, і мой творчы, жыццёвы, прафесійны лёс быў пазначаны, перш за ўсё, крылом гэтага семінара, і на крыле гэтага семінара я станавіўся як навуковец і, конечно ж, як чалавек. Мне заўсёды вельмі радасна бачыць усмешку, незвычайную, жыццядайную, жыццялюбную усмешку Дмітрия Яковлевича, яго погляд, яго вострых, праніклівых вачэй. І заўсёды з агромністым захапленнем перачытваю напісанае ім, бо напісанае ім застанецца. Сваё 75-годдзе Дмітрий Яковлевич сустрэў бадзёра і энергічна, з новымі кнігамі, з новымі творчымі планамі. Чалавечая добразычлівасць, здаровае пачуццё гумару і жыццёвы аптымізм. Мабыць, з гэтых састаўляючых складаецца сакрэт працаздольнасці і прафесіяналізму гэтага выдатнага навукоўца і цудоўнага чалавека.